Калі у вас пытаюць, раскажы беларускі анекдот. Што першае прыйдзе ў галаву? Пра Лукашэнку, пра бульбу, пра няпісуючага хлопчыка, які терпіць? Здаецца, нейкія баяны, не? Але насамрэч гэта не так. Беларускі гумар гэта не проста пажартаваць пад чарку. Гэта архіў нашай гісторыі. Такая народная псіхатэрапія. Бо часцяком сказаць праўду ў вочы беларусам было проста небяспечна. Таму і ратаваліся гумарам. Сёння мы на канале «Загляне сонца» расказваем, з чаго рагаталі беларусы цягам гісторыі. Гэта будзе зусім нетыповае выданне, таму вельмі спадзяюся, што яно вам спадабаецца. Каб падтрымаць наш эксперымент, авансам папрашу паставіць падабаечку гэтаму відосу. Так у гэтыя не вельмі вясёлыя часы яго пабачыць як мага болей народу. Ну і мы ўжо пачынаем. Мы часцяком думаем, што беларускі гумар гэта нешта познее. Галыгін и команда КВЗ БДУ. Вы знаете, не за горами тот час, когда уже окончательно объединятся и Россия, и Белоруссия, и будет общая Россия, и все будет хорошо. Ці Женя Смарыгін и его легендарные ЧП. Давай лучше этого пана задушим, повесим, отравим, а нет! Лучше я ему в кровать гадюку подброшу. Я не лягу в кровать с первым встречей. Ці из апошняга Слава Комиссаренко. Вся страна вышла на мирные акции протеста, у Чик-Чирика свистанула фляга, все, блядь, аграрный Рэмбо бегает, кошмарит страну. Это просто ужас вообще, понимаете? Але не, беларусы жартавалі даўно, вельмі даўно. І жартавалі так, што сёння некаторыя жарты нават няёмка цытаваць у эфіры. Ну вось вам для разогревчика. Белорусы не говорят «птица счастья завтрашнего дня». Белорусы кажут «навошта мне золото, коли у меня струк з долота». Ну як вам такі гумар 18+. Чарканіце, калі ласка, у каментарах. Увогуле, гэтая гісторыя пра беларусы не кажуць частка нашай нацыянальнай ідэнтычнасці. Вы толькі паслухайце. Беларусы не кажуць, где же они пропали. Беларусы кажуць, пошли дурнога, а за ім другога. Беларусы не говорят, и это пройдет. Яны кажуць, перажылі лето гарачае, перажывем і гаўно сабачае. Беларус не скажа, яблоко от яблони недалеко падает. Ён скажа, гаўно пчелы, гаўно мед. Беларусы не говорят, жизнь тяжелая штука. Беларусы кажуць, тяжко жить и марный лёс, хто бы чарочку поднес. А як казалі беларусы у ваших городах и мястэчках? Гоу у каментары, давайте дадзім гэтаму флешмобу другое жыццё. Ці можа увогуле нам зрабіць з яго асобны выпуск. Чарканіце, калі ласка, бо беларусы кажуць сапраўдны топавы топ, каб аддзяліцца ад расейшчыны, з якой беларусы часцяком сцябаліся. Бо так склалася гістарычна. Пра гэта крыху пазней, таму абавязкова даглядзіце відос до конца. А я пакуль раскажу, што ў беларусаў ёсць нават свая сталіца гумару. У 19 стагоддзі такім месцам называлі вёску Маркавічы пад Гомелем. Сёння гэта Аўцюкі, дзе з 1995 года ладзілі цэлы фестываль народнага гумару, які цяпер перанеслі ў Калінкавічы. Але чаму Аўцюкі гэта наше ўсё? Рэч у тым, што ў 1995 годзе этнограф Уладзімір Ліпскі выдаў кнігу «Аўцюкоўцы. Аповесць пра калінак ды каласкоў, якія гаруюць і жартуюць». І там аўцюкоўцы гэта знаходлівыя людзі. Для разумення проста паслухайце, як збіралася гэтая кніга. У адным фрагменце Ліпскі апісвае, як прыйшоў да аўцюкоўцаў, а паштарка насцярожна спытала: «Вы хто? Мо з Народнага фронту? Дык прад'явіце дакументы». І вось крыху фальклорных баек для разумення. А як у Аўцюках масла б'юць? Набирают сметану ў рот і трасуць галавой. Ці вось, ідзе аўцюковец па вуліцы, бачыць певень топча курыцу. Аўцюковец спыніўся, дастаў жменю семак і сыпануў на зямлю. Певень адразу саскочыў з курыцы і кінуўся дзябсці семкі. Аўцюковец паглядзеў на гэта і кажа: «Не дай Божа самому дажыць да такога». Карацей, калі Адэса сталіца украінскага гумару, то ў беларусаў ёсць Аўцюкі. Ну вы толькі паглядзіце, які перформанс у свой час на фестывалю ў Аўцюках зладзіў Павел Латушка. А вы ведаеце такі анекдот пра боль? Рассказать вам? Давайте. Сустрэліся тры кабеты. І адна другой расказвае, што такое сапраўдны боль. І адна кажа:
Ну вось шла я шла, слухайте, из нянацку у кусты увалілася. Як я обкололася, які ж гэта боль? Іншая кажа, да што ж гэта был за боль? Это ж ерунда. Вось я шла і ў калючкі увалілася. Вось гэта быў боль так боль. А третья кажа, бабы, да што ж вы рассказываете? Вось я роваром ехала, так мне цыцка у ланцуг упляталася. Вось гэта быў боль так боль. Як па мне, у гэтым анекдоце няма ніякай крамолы. Наадварот, беларусы паказаны тут жывымі людзьмі, якія не вельмі любілі хадзіць засмучанымі, нягледзячы на цяжкі лёс. Так яшчэ ў 19 стагоддзі збіральнікі фальклору записывалі сотні беларускіх анекдотаў. Напрыклад, польскі даследчык Міхал Федароўскі сабраў велізарны корпус беларускага фальклору. Люд беларускі на Русі літоўскай. І там у народных жартах Беларусі выглядае не як краіна маўклівых людзей, а як краіна людзей, якія умеюць адказаць. Ды так адказаць, што мала не будзе. Вось класічная формула беларускага гумару. Пан кажа мужику: мужик, а праўда, што ты дурны? Праўда, паножку, каб разумны быў, таксама б нічога не рабіў, а б грошы меў. І ўсё, гэта не проста жарт, гэта маленькая рэвалюцыя, бо ў жыцці мужик ніжэй за пана. У яго няма улады, няма грошай, няма права голасу. Але ў жарце ён перамагае адной фразай. Калі вельмі проста, беларускі народны гумар часта б'е па тых, хто зверху. Па пану, па папу, па ксяндзу, па чыноўніку, па любым чалавеку, які прыйшоў і сказаў: «Я тут улада». У фальклоры ўсе гэтыя людзі часта выглядаюць аднолькава. Самаўпэўненыя, прагныя, гультаватыя, п'янаватыя і не вельмі разумныя. Нічога вам не нагадвае. Але ідзем у мінулае. І вось вам яшчэ адзін жарцік з тых часоў. У селяніна забалела вуха, распухла, пачырванела. Убачыў яго пан і кажа: «Ты што, у асла такое вуха пазычыў?» А селянін адказвае: «Так, пані, яго ж розум узялі вы, а мне гэта толькі засталося». Цікава, што з цягам часу з паноў гумар пераехаў на начальство. Кум, а якая розніца паміж бяда і катастрофа? Ну вось, калі казёл у калодзеж уваліцца, гэта бяда. А калі начальство самалётам разаб'ецца, катастрофа. Але не бяда. Вось і ўсё, ніякага маніфеста, ніякай палітычнай праграмы, але сацыяльная справядлівасць адбылася. Тым больш, што беларускі гумар часта працуе не як доўгі стендап, а як стрэл. Адна фраза і чалавек зверху ўжо не такі страшны. А зараз стопнемся на невялічкую паузу і адкінем жарташкі ў бок, як я адкінуў гэты стол, бо я раскажу вам пра крутую кнігу. Яе напісаў блогер і айцішнік Стэфан Корф. Але пачакайце, дайце проста ўздыхнуць гэты водар новенькай кніжкі. Ну кайф, а? Яна называецца «Спорту да Сантьяга. Дзённік з пілігрымкі». Гэта кніга выйшла ў выдавецтве Гутенберг, якое я шчыра раю кожнаму і кожнай. Яна зусім не пра рэлігію, як гэта можа здавацца на першы погляд. Яна пра пошукі сябе і прыміраванне на сябе практык іншых людзей. Вельмі па-беларуску, так? Гэты дзённік падкупае біяграфічным фарматам, адчуваннем павеваў часу і новым досведам. Таму, калі хочацца чагосьці сучаснага, раю звярнуць увагу на гэтую кнігу. Яна ёсць у папяровым і электронным фармаце па спасылцы, а таксама ў беларускіх крамах па свеце. Ну і самае прыемнае, па прамакодзе «Сонца» 10% на ўвесь заказ да канца лета. І гэта не жарташкі. Таму вы бяжыце па спасылках у апісанні, а мы ляцім далей. Яшчэ адна суперсіла беларускага гумару – мова. Беларусы стагоддзямі жылі паміж рознымі мовамі: беларускай, польскай, рускай, ідыш, царкоўнаславянскай, мясцовымі гаворкамі. І з гэтага нарадзіўся асобны гумарыстычны космас. У старых жартах смешна не толькі тое, што чалавек сказаў, а як ён сказаў. Напрыклад, пан гаворыць па-польску, чыноўнік па-руску, святар нейкай сумесю высокага і побытава, мужик па-свойму, але разумне ўсіх. І часта менавіта мужик, які нібыта просты, аказваецца самым разумным. Напрыклад, паляк кажа мужику: «Ідзі да дзві і замыкай». Мужик падыходзіць да дзвярэй, высоўвае галаву і кажа: «Му». Гэта жарт пра мову, але насамрэч ён пра ўладу. Пра тое, што чужая мова можа выглядаць прэстыжнай, але ў побыце ператвараецца ў абсурд. І таму беларуская трасянка, паланізмы, русізмы – гэта не толькі праблемы мовы. Гэта яшчэ і матэрыял для гумару. Напрыклад, маскаль у народных беларускіх жартах часта не проста сусед. Ён чужынец. Чалавек, які не разумее мясцовай мовы, паводзіць сябе нахабна і часта нешта крадзе.
Класічны беларускі анекдот. Маскаль украў карову. Яго прывялі да папа на споведь. Поп пытае, што ўкраў? Вяроўку. А пры вяроўцы што было? Рогі. А пры рагах карова. І тут смешна не толькі таму, што ён выкручваецца. Смешна таму, што ў беларускам фальклоры чужая ўлада часта выглядае менавіта так. Прыйшлі толькі па вяроўку, а забралі ўсю кароўку. Пагадзіцеся, гучыць не вельмі архіўна, але беларусы нават у прыказках фіксавалі недавер да суседа з усходу. Маўляў, калі маскаль кажа суха, падымайся па вуха, бо дакладна будзе павадка. Ну і база да сённяшняга дня. Хто хоча гора зажыць, няхай ідзе ў маскалі служыць. Слухайце, а як у вашых родных гарадах і мястэчках сцябалі маскалёў? Чырканіце ў каментарах, будзе вельмі цікава пачытаць, а я пакуль працягну. Тата, чорт лезе ў хату. Дарма, сынок, абы не маскаль. Чаму маскаль страшней за чорта? Ну бо шмат войнаў было, і маскоўскае войска вяло сябе заўжды аднолькава. Прыклады ў нашых ранейшых выпусках. Таму народная мудрасць была катэгарычнай. З маскалём сябруй, а калок за дзвярмы трымай. Прыйшоў маскаль, хоць траву перасявай. Дзе маскаль пастаяў, там гаспадару плакаць. Знайсці нешта пазітыўнае ў нас не атрымалася. Калі вы ведаеце, напішыце ў каментарах. Але не толькі з маскалямі у беларусаў былі адносіны. З палякамі ў нас вялікая агульная гісторыя. І, канешне, гэта вялікая прастора для жарту. Пачнем з узаемнага трэштоку. Карона супраць Літва. Тут смех ішоў у абодву бакі. Палякі дражнілі ліцвінаў бацвіняжамі. Маўляў, дзікуны, што ядуць бацвіня. Мянушка боцвіняжы патрымалася да часоў Міцкевіча. У адказ з літоўскага боку караняраў малявалі пустазвонамі і хвалькамі. У нас сойм, у іх 100 слоў на адну справу. Асобная залатая жыла. Жарты пра дробную ваколічную шляхту, якая гаворыць па-польску, мае герб і гонар і не граша. Народныя кпіны былі роўна ў гэты разрыў. Шляхцюк арэ сваю палоску, але ў пальчатках і з шаблі пры баку. Ботаў шкадуе, нясе іх на плячы да мястэчка і абувае перад касцёлам. Хата на курыннай ножцы, затое гонару на 100 злотых. Ну і, канешне, жарты пра мазураў, але пра іх жартавалі і самі палякі. Гэта было смешна па ўсёй Рэчы Паспалітай. Сюжэты пра мазура недарэку, які ўпершыню бачыць звычайную рэч, раку, грыб, царкву і трактуе яе па-дурному. Пыталіся ў мазура, чаго ты мазуру солі не сееш? Купляць жа дорага. Сеяў летась, дык не ўзышла. Кепская зямля, блин. Ну і іншае ў такім родзе. Тапілі вугра. Мазуры злавілі вугра і вырашылі пакараць яго за шкоду самай страшэннай смерцю. Утапіць. Кінулі ў раку. Вугор віхнуў хвастом і паплыў. А мазуры глядзелі ўслед і казалі: бач, як пакутае. Пры гэтым пра яўрэяў жарты былі хутчэй добрыя. У аўтэнтычным беларускам фальклоры яўрэй, як правіла, найразумейшы персанаж. Вось, напрыклад, такі анекдот. Пытаецца ў яўрэя: калі б цябе заўтра зрабілі царом, што б ты рабіў? Жыў бы лепей. Чаму лепей? Так царом удзень быў, а па начах яшчэ бы падшываў. У міжваенны БССР гумар змяніўся. З'явіліся анекдоты пра Непмана Абрама, пра месцячковага краўца і фінінспектара. Вось актуалачка. Абрам, як жывяцё? Як у трамваі. Палова сядзіць, палова трасецца. Ну і тут у працяг. Абрам, чуў? Абвясцілі конкурс на лепшы анекдот. І якая першая прэмія? 10 гадоў. Ну і за фінале. У камеры. Абрам, табе колькі далі? 10 гадоў. За што? Да ні за што. Не хлусі. Ні за што даюць. 5. Цікава, што ў беларусаў жарты былі пра шмат якія нацыі. Маскаль, лях, мазур, яўрэй, цыган, нават немец. Але вось пра украінцаў не было. З суседа, які амаль ты сам, жарт не злепіцца. Няма кантрасту. Калі беларускі гумар трапіў у газеты, ён стаў яшчэ больш небяспечны. Бо пакуль анекдот жыве ў хаце ці карчме, яго пачулі 10 чалавек. А калі ён надрукаваны ў газеце, яго ўжо чытаюць тысячы. У нашай ніве ў пачатку 20-го стагоддзя з'яўляюцца жарты, якія сёння можна назваць палітычнымі. А вось анекдот ад Якуба Коласа, які ён апублікаваў у нашай ніве пад псеўданімам «Стары шут» у 1907 годзе. Тут ёсць і абсурд суда, і тупасць паліцэйскага сведкі, і вельмі сучасны вайб. Суддзя гаворыць да 3 вясковых хлопцаў. Вы абвінавачваеце ў тым, што хадзілі па вёсках і спявалі забароненыя песні. Прызнаёце сябе вінаватымі? Не, не прызнаём. Сведка, што скажаце? Устае паліцэйскі стражнік. Спявалі ваше высакароддзе.
А ці помніце, што яны спявалі? Тру-ля-ля, тру-ля-ля, яшчэ тру-ля-ля і зноў тру-ля-ля. Увогуле, палітычныя жарты у нас у крыві. Напрыклад, беларусы казалі, што Стэфан Баторый быў добрым і справядлівым, ды што зямлю людзям даваў. Але ў той жа час людзі памяталі, што пры ім войны былі. Затое беларускія мужыкі дрэнна ставіліся да каралёў дынастыі сасаў, Рэчы Паспалітай, пры якіх у 18 стагоддзі паншчына пагоршылася і з'явіліся шматлікія падаткі. Дык людзі казалі так: пры каралі Стэфане Баторыі не было і капыта конскага, але за караля Саса людзі столькі паелі хлеба і мяса, што і пас упаў. Пас – гэта рэмень, а сэнс жарта ў тым, што насамрэч ніякага хлеба і мяса селянін не еў, і нават рамень спадаў ад голаду. Ці, напрыклад, такое. Схапілі Касцюшку і правялі да цара Расіі, каб прысягу прынёс яму. А Касцюшка адказвае: на чыёй зямлі стаяў, таму прысягаю, за таго галаву палажу. Але цар не ведаў, што Касцюшка перад гэтым набраў у боты зямлі з радзімы і, стоячы на ёй, прысягаў. Ну, пагадзіцеся, прыгожа. Падабайка, калі згодныя. Ідём далей. У 1920-е гады ў заходняй Беларусі гумар робіцца адкрыта палітычным. Беларусы жывуць у польскай дзяржаве, ідзе барацьба за школу, мову, культуру. І тут з'яўляецца сатырычны часопіс «Маланка». «Маланка» выходзіла ў Вільні з 15 студзеня 1026 да 26 студзеня 1928 раз на 2 тыдні. Усяго выйшлі 43 нумары. Асобныя выпускі канфіскоўвалі польскія ўлады, а замест іх у 1928 выйшлі аднадзёнкі «Пякучая маланка» і «Новая маланка». Чыста па-беларуску так, але глядзіце, які гэта быў разрыў. І гэта амаль 100 гадоў таму. У «Маланцы» жартавалі з польскіх уладаў, з турму, з абсурду палітыкі, з таго, што беларусаў нібыта няма. Але чамусьці іх усё больш у судах і турмах. Ох, нічога вам не нагадвае. А вось у часы Саўка у беларускім гумары ўсё больш з'яўляюцца 3 героі. Чыноўнік, гарэлка і беларус, які ўсё разумее, але робіць выгляд, што не. Напрыклад, доктар пытае хворага: гарэлку п'ёце? А той адказвае: а у вас што, ёсць? Чаму гэта было актуальна? Зірніце наш выпуск пра Беларусь і апошнія гады існавання СССР, і ўсё стане зразумела. Тым больш, вось вам яшчэ адзін кароткі жарцік з тых часоў, калі беларусы пілі амаль больш за ўсіх у Саўку. Чым беларус адрозніваецца ад армяніна? Армянін п'е каньяк, а беларусь п'е як конь. Не самая тонкая філалогія, затое вельмі дакладная дыягностыка. Ёсць яшчэ адзін пласт. Анекдоты пра беларускіх пісьменнікаў, мастакоў, музыкантаў, карацей, пра інтэлігенцыю. Гэта не заўсёды анекдот у сучасным сэнсе. Часам гэта кароткая гісторыя, якая перадае характар чалавека лепш за вялікую біяграфію. Напрыклад, пра Петруся Броўку, які кіраваў рэдакцыяй беларускай савецкай энцыклапедыі, расказвалі такую гісторыю. Ён нібыта казаў супрацоўнікам: хлопцы, пішыце сумленна. Калі каму-небудзь нешта не спадабаецца, па-першае, начальства кніг не чытае. Яно вечна занятае. Па-другое, калі і прачытае, то не хутка. А калі прачытае, тады мы ўжо будзем на пенсіі. Гэта смешна, але гэта яшчэ і інструкцыя па выжыванні інтэлектуалаў у сістэме. Хаця і самого Броўку вінавацілі ў прасавецкасці, а геніяльны Рыгор Барадулін напісаў знакамітыя радкі: Пятрусь Броўка піша лоўка і даўно, але ўсё, што ён напіша, альбо дрэнь, альбо гаўно. Што думаеце на гэты конт? Чарканіце ў каментарах, а вось гісторыя пра майго улюблёнага Караткевіча. Ідэальны прыклад таго, як літаратурны анекдот можа быць лепшым за крытыку. Ян Кабрэль нібыта заўважаў, што ў Караткевіча героі часам едуць любшы, да Навагрудка. Ажно 5 дзён, хоць там каля 2 десяткаў кіламетраў. І калі нехта сказаў: так быць не можа, іншы пісьменнік адказаў: на гэтай дарозе 4 карчмы. Усё можа быць. Гэта вельмі беларуская літаратурная логіка. Геаграфія можа быць супраць, але карчма ўсё тлумачыць. Увогуле, у кнігах Караткевіча хапала і гумару, і сатыры. Вось, напрыклад, «Зладзей роспачы». Гэй, браткі, вам кажу, ці ж Бог даў беларусу дзюбу, каб ён пішаў? А для чаго? Лушчыць арэхі ды цалавацца. Пасля 1994 у беларускага палітычнага анекдота з'явіўся галоўны герой. Здагадаецеся, ці трэба палічыць да 3? 3, 2, 1...
Лукашенко стаў настолькі вялікай часткай беларускай рэальнасці, што анекдоты пра яго сталі амаль асобным фальклорным жанрам. Ёсць і яшчэ адна класіка пра любоў народа. Лукашенко ляціць на верталёце і кажа: «Вось, выкіну зараз $100, адзін чалавек будзе шчаслівы». Побач хтосьці прапануе: «А выкіце 10 купюр па 10. 10 чалавек будуць шчаслівыя». А пілот не вытрымлівае: «А можна я вас выкіну? Уся краіна будзе шчаслівая». Ну і калісьці гэта ўсё сапраўды падавалася смешным. Нават калі Лукашенко сам рагатаў з анекдотаў пра сябе. Обама, Медведев и Лукашенко оказались в одной лодке после авиакатастрофы. И все с понтами, и никто не хочет грести. Ну, Обама говорит: ну, сверхдержава, уж понимаете, тут мы над всеми. То же самое Медведев. Ну, мы тоже Россия. Ядерная держава. Ядерная держава. Ну, давай ты, Лукашенко. Говорит: да не, ребят, давайте мы проголосуем. Вот проголосуем, как будет, так будет. Проголосовали. В результате меняется картинка анекдота. Буш гребет, Обама гребет, Медведев гребет, а Лукашенко сидит. И Обама говорит: слушай, Дима, кажется, он нас наколол. Нас тут только 3, а за него проголосовало 4. Але цяпер такое уявіць проста немагчыма, бо за такі жарт у каментарах можна трапіць пад крыміналку за абразу прэзідэнта. Але калі для вас гэта бяспечна, напішыце ў каментарах свой улюблены анекдот пра гэтага персанажа. Будзе вельмі цікава пачытаць. Дык які ён беларускі гумар? Ён можа быць розным: грубым, цёмным, саркастычным, сексуальным, антычыноўніцкім, але амаль заўсёды вельмі сацыяльны і вельмі дакладны. Ён часцяком наражаецца там, дзе чалавеку балюча. Беларусы рагочуць не таму, што нам заўсёды весела. Мы робім так, каб не звар'яцець. А мы робім гэты канал, каб вы ведалі уласную гісторыю, ганарыліся ёй і лепш разумелі сябе. Хай нават праз жарцікі. Калі вам падабаецца тое, што мы робім, то падтрымайце нас. Калі ласка, не толькі падабайкамі і каментаром, бо «Загляне сонца» — гэта цалкам народны праект, які існуе дзякуючы вашай падтрымцы. Менавіта дзякуючы ёй сонца заглядвае на экраны дзесяткаў тысяч беларусаў кожны тыдзень. У апісанні відэа ёсць усе спасылкі, каб гэты праект не спыніўся. Таму, даражэнькі, дзякую вам за донат, дзякую за прагляд і давайце беларусець разам.